Богиня раз, мамуля ворожила, под окном сидела уночи. Богиня раз, народница тужила, углядалася очима вдалячи. Углядалася ж в очи проглядела, але сын каханы не ішоў. Толькі ў хату месяц жоўта-белы посылаў праменяў дзіўны шоў. Пакідай, матуля, горка плакаць, не губляй пакутлівых надзей. Веру я, што прыйдзе смерць сабакам, іх яна чакае кожны дзень. Я тады ізноў да цябе здаровы павярнуся ў хату, у родны кут, за сталом за ўласным, за дубовым адпачнем ад гора і пакут. За акном завыцвіла, за брамай адцвітаў ізноў прыгожы май. Трэці год, як сына ўжо забралі, трэці год, як роднага няма. Як забралі, весткі не пачула, а на твары роспач і адчай. Трэці год, як бедная матуля перастала спаць па начах. Пакідай, матуля, горка плакаць, не губляй пакутлівых надзей. Веру я, што прыйдзе смерць сабакам, іх яна чакае кожны дзень. Я тады ізноў да цябе здаровы павярнуся ў хату, у родны кут, за сталом за ўласным, за дубовым адпачнем ад гора і пакут. О, стукнуў хтось. Хто? Гэта сон, але пасля сама выбягае часта за вароты, углядаецца, глядзіць в акно — няма. Той жа ноччу дзесьці на чужыне родны сын яе навек спачыў, і дарма матуля варажыла, і дарма сядзела уначы. І дарма матуля варажыла, і дарма сядзела уначы.